Ці може я ще раз, Зянон Станіславович, наприклад, зробити такі кроки у бок Тихановської? Тому що, глядіть, тут я ж працює за обох сторон. Ну, Тихановська ось не зробила такого дзвінка, як, об яким казав Прокопів. Але коли б було публічно і відкрито наадворот, ну, ось Зянон Станіславович каже, я зараз хочу ось вийти на розмову со штабом, з представниками штабу, для того, як перше, друге, третє. І тут уже нікуди б штаб не відвертівся, йому прийшлось би нешто відказувати, так? А коли б він відказав так, як Прокопів розповідав нам зараз ось тільки в обратному накірунку, так Тихановська б тоді згубила б ці очки. Ці ні, ці вже в 90-х такий крок не пойде. Ні, тут вже справа ні у Зіноні Станіславовичі, ні у ягоним жаданні. Тут вже справа у тим, що такі розмови і такі контакти до реальних перемін і зміни ситуації не приведуть. Тут нема ніяких внутрішніх кривдів чи нежадання. Просто вже ми згубили час. І фактично та перетрансформація, ну, важна ось у тим, про що ми кажемо, то, яка переформатувався ввогулі і штаб, не штаб, а офіс і кабінет вийти на новий рівень функціонування. А гэта на сьогоднішній день уже немагчыма. Глядзіце, а вось, ну, зразумела, ви кажете про адсутнасць вынікаў дзейнасці штаба, так? Але вось, беларусаў чують, на Генасамблею Нью-Йорку чують, у Европейскім парламенте чують. Зараз іде размова о паспартах этой новой Беларусі, так? Ну, так, яна яшчэ іде, але яна іде, гэтая размова. Вось, наприклад, расследування Павла Латушкі з українцями, да, наконт вывозу дзяцей депортації. Так, і гэта ўсё, ну, гэта ж вынікі дзейнасці. Такі лакальна, канешне, ну, гэта дзейнасць, але гаворка вядзецца пра тое, наколькі гэта дзейнасць прывядзе да ўзмацнення ўплываў і кансалідацыі і прысутнасці развіцця апазіцыйных сіл. З аднаго боку, вось мы бачым, так, нейкае там дзейнасць, хаця з большага з гэтымі паспартамі гэта імітацыя, ніякага выніку сур'ёзнага, канешне ж, не будзе, хаця насамрэч ідэя паспартаў вельмі добрая. А з іншага боку мы бачым звароты Цыпкала ў Еўрапейскі суд адносна таго, на Еўрапейскую камісію, зразумець, якога ўзроўня дасягнула ўжо вайна. Ужо апазіцыя, прадстаўнікі апазіцыі падаюць у суд адзін на аднаго, так, ці на Еўрапейскую камісію. Гэта ўжо дайшло да сверхабсурда. Ну, пачакайце, два гады назад ён быў, там, тры гады назад ён быў на вяршыні, там, фактычна адным з рухавікоў гэтых пазіцыйных зрухаў, а зараз, ну, фактычна стаў такім інструментам дыскрэдытацыі і інструментам падрыву таго, што засталося ад аўтарытэта Ціхановскага. Але не пра гэта гаворка, па сутнасці, пра тое, у якім стане знаходзіцца апазіцыя. Тое, што мы кажам, што беларусаў чуюць у ААН ці ў Еўрапейскай камісіі, ну, паверце, беларусаў чулі і ў 2005, і 2006, такімі ж візітамі, канешне, Максима не такого ўзроўню. Не ездзіў і Мілінкевіч, і выступаў на розных пляцоўках, у выніку, па сутнасці, мы не мелі нічого. Гэтыя сустрэчы, якія не кладуцца на развіццё структур, на фарміраванне структур сур'ёзных інстытутаў, а іх мы згубілі час на сённяшні момант, такіх магчымасці нема. Гэта застаецца толькі, ну, праца на самую сябе. Вось тое, што робіць Тихановская, гэта спроба выжыць у сітуацыі дэвальвацыі давера да яе ўнутры Беларусі, у сітуацыі расчаравання беларусаў. А што застаецца яшчэ рабіць? Застаецца толькі вось ездзіць альбо ў Нью-Йорк, альбо куды-небудзь у Гватэмалу, альбо яшчэ ў Албанію сустрэцца з кім-небудзь. Ну, а па сутнасці, што гэтыя сустрэчы даюць, акрамя, ну, фармальна ось візітаў куды-небудзь. Яны не спрыяюць так ці інакш узмацненню і вырашэнню крызісу ўнутры апазіцыі. А крызіс даволі сур'ёзны. Ну, а што з ім рабіць? Пачакайце, ну вось, напрыклад, расследаванне пра дзяцей украінскіх, так? Ну, офіс ён мае дачыненні, гэта ж не там
Это ж не мы не будем спорить про это, спрачаться. А тут и Лукашенко, про... Лукашенко бачно, як яму там, ну, пяче, і он этой комиссии збирає, каб дипломатам растлумачить, що все було нормально, стала їм ось недавно там замміністра заміжних справ, стала їм разом пытались растлумачить там, як это все працює. Ну ось, йому пяче, йому ж ну некомфортно йому там. І все ж это, ну, деятельность офиса все ж таки, не? Ну, по-перше, это не расследование, не доследование только офиса и только там конечно. Павла Латушка, это на эту тему працевали довольно шмат структур и рабочий рух, насколько я веду информацию, мне так там и отсылали про то, как Беларусь Калий и дирекция Беларусь Калий как раз таки занималась так званым оздоровлением украинских детей и так далее. Конечно, праца ёсць, але паглядзіце, як з тэмы на тэмы скочуць з нейкай гарачай падзеі на іншую падзею, не даводзячы яе да канца. А структуры ўсё больш і больш слабеюць, хірэюць і распадаюць. Гэта ж факт, што людзі сыходзяць, людзі стамляюцца, нават, на жаль, не вырашана да канца пытання таго збору грошей, якую беларусы збирали у жнівні, там полову мільйони себе забрали, але ось тяж ще не вирішено, як ці гроші переразміркувати. Тобто на початку робляться ініціативи, а потім створюються механізми. Не наадворот, на початку створюються механізми, а потім реалізовуються ініціативи, каб не було питання і не було такого заповолювання. Звісно, усе добре ці ініціативи, але винік цих ініціатив є. Чому нема гэтага сістэмнага падыходу, глыбокага падыходу, разумення таго, як гэта павінна рабіць. Часам мне падаецца, нават не часам, а збольшага, што гэта выключна нейкія медыяльныя дзеянні, такія медыяльныя выбухі, прыцягнуць увагу, потым усё гэта рассасваецца, як бы і не было. Вот гэта праблема, так як і з дзецьмі, гэта ператвараецца ў нейкі медыяльны праект, а выніку ніяк. Ну, а калі б был союз все ж таки Тихановской и Позняка? Ну, так мы там, давайте, уявим себе, так? Ну, калі б он был, ось, вы кажете, что это кейсы офиса зараз не каштуют. Были... А калі б он был, ну, что б тогда, что бы это изменило? Ну, по-перше, конечно, не было такой конфронтации и суперечности. По-другое, механизмы квазити, пара урадовая, працевали бы усім інакше. Был бы больше довер. Але ну, мы частково так само и Позняк брали удел у распрацовки концепции кабинета. Так, как и повстав в жнивне 22-го года. Основная умова и подход до деятельности этого кабинета повинен быть наступным. Это абсолютно автономная структура, Светлана Тихановская, мающая певную символичную легитимность призначая, формируя этот кабинет, але не уваходит и не вмешивается в працу этого кабинета. То это особная структура, умовно, так, как працуя пирамида у демократичных краинах, кроме озвученных Штатов Америки, там президент призначая администрацию, ее керует. Але мы кажем про Беларусь, про ситуацию, якая склалася на той момант у апазіцыйных структур. Дарэчы, Вадзім Пракоп'єў таксама браў актыўны ўдзел у падыходах у фарміраванні канцэпцыі дзейнасці кабінету, і мы ў гэтым з ім мелі падобныя думкі. То бок Светлана Ціхановская прызначае кабінет, у яго ўваходзяць усе башкавікі палітыкі беларускай, але не ўмешваецца ў працу, дзейнасць, не блакуе рашэнні кабінета. То тут атрымоўваецца так, што яна каго хоча прызначае, не параіўшыся з пальцамі, як было з Зарецькай, як потым пытанне ўзнікла з Азаровым. І нібы зняла яго, не поставила, покинула. То есть вы малюете зараз модель такой, как королевской некой. Это не, не королева, ну, можно и так сказать, что она занимается внешней политикой, ездит в визиты, а системной працей занимаются как раз таки люди, которые походят у пара урад, скажем так, у альтернативный урад, у этот кабинет, домагается признание этого кабинета, и, конечно, присутность там
калі непасрэдна не непасрэдна Зенона Станіславіча, ён даваў згоду, ён удзельнічаў гэтых перамовах, але ў выніку ўсё звялося да таго, што на калені там не ведаю, хто Вячорка, ці Лябецька, ці Дабравольскі высунулі вось такую канцэпцыю, з якой мы маем дачыненне зараз, і гэта пераўтварылася выключна ў нейкі атавізм офіса з даволі крытычнымі ацэнкамі ягонай дзейнасці з боку іншых апазіцыйных структур. На жаль, вось калі ласка, быў матэрыял, была магчымасць. Чаму зрабілі так, як зрабілі, а адказ просты. Нехта ў офісе хацеў гэтымі працэсамі кіраваць, кантраляваць, і каб не было нейкай моцнай аўтаномнай структуры, хаця гэта ж не азначае, што гэта структура была б у апазіцыі да офіса, але менавіта ў офісе заходзілі падыход быў такі, што ад самага пачатку фарміравання такога моцнага кабінету, які ўвайшоў Латушка, там умоўна Зенон Станіславіч, там нават той жа Пракоп'єў, прадстаўнікі байпола, і гэта разглядалася як апазіцыя ці альтэрнатыва для кабінету. Гэта нонс. А менавіта такі падыход дамінаваў. І ў выніку адбылася тое, што адбылося. Добра, я згодны, будуць гэтыя візіты, ну, колькі яшчэ год, яшчэ два гады паездзіць, яна па самітах на Генасамблею ООН. Гэта нейкім чынам паўплывае на сітуацыю ў Беларусі ці на развіццё апазіцыйных структур. Не, гэта будзе проста паступова развальваць. Зразумел, ну вось добра, яна там паездзіла, не, гэта ніяк не паўплывала. Але вось зараз шмат з тых, хто глядзіць. Вот, вось каментар такі прыйшоў. Наталія піша, як мне грамадзянкі Беларусі, якая зараз жыве ў гэтым дурдоме, як мне ад вашага срача за мяжой? Уявіце сабе, як мне? Спытайце, можа вы там ужо з жыру бесіцеся? Яна пытае. І можна зразумець, таму што вось адны, адное, другі, mm-hmm. там іншае, іншае. А беларусі глядзяць на ўсё гэта і узровень даверу і да Ціхановскай, і да вас з намі, і да там Пазняка. Ён ідзе дадолу вось так. Як яны там ужо не могуць між сабой дамовіцца, то нам што рабіць? Зараз тады? Такі час, калі, ну, ўсё ж такі гэтыя спрэчкі не... Таму я, паверце, я разумею, аб чым вы гаворыце. Але, можа, такі час, калі не трэба гэта, можа, калі наадварот падтрымаць, ужо потым будзем разбірацца. Не тапіць адзін. Ну, каго падтрымаць? Як падтрымаць? Дапамагчы, вось яна паехала, Латушка паехаў, напрыклад, ва Ўкраіну да палка. Яны размаўляюць, там адна канферэнцыя, другая, добре. Нейкая размова ідзе. Падтрымаць, сказаць, ну вось тое. Можа штосьці параіць, як вы параіць, больш разумееце ў гэтым? Такія, каб можна было памацаць іх, вось, спадары, першае, вось гэта зрабіце, гэта і гэта, там 100 дронаў ад вас, мільён даляраў і вось яшчэ там 150 джыпаў. Вось тады давайте пачнём размову. А то ўсё неяк размыта, разумееце? То не так, это не едак. Ім адно не так, вам другое не так. І мы такія сядзім, вось, і вам даем трыбуну, і Ціхановскай даем трыбуну. А беларусы глядзяць на ўсё гэта, кажуць, да гарыце вы гарам, я за Лукашэнку ўжо. Ёлка нешта рэальнае дае. Ну, паслухайце, мы зараз размаўляем о прычынах, чаму сталася так, як сталася ў беларускай апазіцыі. Вось гэтымі пытаннямі палітычнай культуры, псіхалогіі палітычнай, беларускага грамадства, беларускіх палітычных дзеячоў, апазіцыі, ну, займаюся без малага 20 год. І тое, што вось зараз адбываецца, гэта ёсць гэтаму некалькі прычын. Адна прычына недазрэлая палітычная культура, у якой па сутнасці няма элементаў дэмакратыі. Гэтая культура, з якой мы сутыкнуліся, апазіцыйная культура, як бы тых прадстаўнікоў ці таго грамадства, якое мы называем дэмакратычным, яна аўтарытарная, псіхалогія аўтарытарная. Тое, што сфарміравалася у штабе, а потым у офісе, а потым у кабінеце, гэта нішто іншае, як аўтарытарная піраміда. Яна зачыненая. Яна непразрыстая. Там ніхто не нясе ніякай адказнасці за правалы, за ідыоцкія рашэнні. Больш таго, каб гэтая сістэма была яшчэ больш зачынена, уводзяцца яшчэ больш ідыоцкія механізмы, напрыклад, not disclosure default document. Дакументы аб неразгалошанні. Калі фактычна ось гэтая структура пераўтвараецца ў зачыненую сетку. Інфармацыя адтуда
утекая, але утекая у спецслужбы, а грамадство про дзейнасць, про то, як прымаюцца рашэнні, демократычная супольнасць, нічога не ведае. Гэта ніяк не паўплывала на кансалідацыю, на развіццё структур, я кажу про НДА. Але празрыстасці, адказнасці, па сутнасці ніякай няма. І гэта сведчанне таго, пра што я кажу, такога менталітэту аўтарытарнага, адсутнасці дэмакратычнай культуры. У такіх умовах пабудаваць нешта канструктыўнае проста немагчыма. Калі людзі падыходзяць да дзейнасці апазіцыйных структур выключна як да ўласнай вотчыны, з якой можна атрымаць нейкую карысць, тое самае, што робіць Лукашэнка з дзяржавы, ён успрымае яе як інструмент свайго ўласнага дабрабыту. Так і шмат тых, хто ўвайшоў вось у дзейнасць гэтых новых структур, успрымаюць яе як умову дзейнасці ўнутры апазіцыйных структур, як умову для ўласнага дабрабыту, матэрыяльнага, умоўна там, сацыяльнага, поездить, подорожничать, а не як инструмент для... Слышим, мы разумеем, вось, это вашу позицию, так, мы у таких умовах, послушайте, я докончу, так, у так. таких умовах немагчыма нешта, вы будете нешта пропановывать, вы будете нешта, про нешта домовляться, вы будете выходить с добрыми инициативами, а вам праз месяц, а нават и раней, праз два, праз три дни скажут, а мы про гэта не домовлялись. Разумеете? Что нема каштовности помовы, нема каштовности доверия. Нема гэтых каштовностей, нема базы, на якой вы будете нешта будаваць, а будуецца гэта только выключна на даверы, на ўнутраным узаемадзеянні. Калі ты гатовы працаваць, нешта прапануеш, а табе праз там два дні кажуць, а твае там прапановы или твая дзейнасць нам не патрэбна, для пабачэння. То як вы збіраецеся нешта агульнае стварыць? Так, канфлікт яшчэ ў гэтых новых структурах пачаўся задоўга да такіх жорсткіх заяваў Пазняка. Калі былі даволі моцныя ўнутраныя канфрантацыі паміж НАУ і офісам, паміж Пракоп'евым і офісам. Памятаеце Пракоп'еў на берлінскай канферэнцыі, калі Цыпкала ладзіў гэты форум, сказаў, што вось трэба вячорка ў Манголію. Гэта было першы публічны такі жорсткі выступ у дачыненні да прадстаўнікоў офіса, таму што давер да вячорка, нават не да Сікановскага, да вячорка з ягонымі падыходамі, з ягонымі там, яго лічаць вот гэтым шэрым кардыналам, які там усё інтрыгамі і прысутнасці паралізаваў. Вы нічога не зробіце, калі ёсць такія людзі таксічныя, якія не даюць, не ствараюць механізмы ўзаемадзеяння, блакуюць гэтыя механізмы ўзаемадзеяння, блакуюць любыя інструменты рэалізацыі рашэнняў. З тым жа Азаровым, па ўсей логіке дзеянняў, любой дэмакратычнай структуры, любой дэмакратычнай дзяржавы, і асабліва апазіцыі. Калі чалавека падазраюць у нечым, і сур'ёзны канфлікт, яго абвінавачваюць мне. Яго не павінна быць у публічнай прасторы. Проста не павінна. Той же Кавальковай. А гэта непатапляемыя людзі. Разумееце, гэта як Пракоп'еў, там былы галава Нацбанка. Так? Пракаповіч. Пракаповіч. Так, вось непатапляем. І ў апазіцыі такіх людзей, якія даўно сябе дыскрэдытавалі ў сваёй дзейнасці, там, альбо неэфектыўнасцю, альбо нейкімі выказваннямі, яны застаюцца, яны ўсцяж у гэтай апазіцыі. А калі людзі ўжо з культурай, культура ў іх карумпаваная, калі ў іх свядомасць карумпаваная, калі ў іх погляды абсалютна двудушныя, трудушныя, там, адно думае, трэцяе робіць, а чацвёртае кажа, то вы ніколі не пабудуеце жыццяздольнай структуры. Ніколі, калі асабліва няма ніякай адказнасці. Я добра памятаю вось ваше інтэрв'ю разам з Яноном Станіславічам Портнікаву, это было зімой этого года. Так. І там было такое, няма ў нас зброі зараз. Няма, што ты зробіш, халера? Няма. Няма. А менавіта зараз толькі зброі і патрэбна. Добра, няма зброі, мы тут у адных умовах. Але у мяне такое простое пытанне, простецкае. Можа, яны там ідыёткім вам падасца, але праз... А чым зараз Зянон Станіславіч, яго дзейнасць адрозніваецца ад дзейнасці Ціхановскай? Можа быць, не сама дзейнасць, а вынікі. Вось як Зянон Станіславіч уплывае на тое, што ўнутры краіны?
Ну, разумеется, такие, ну, порównания, они не совсем, скажем, добрые, бо это можно порównать, о чем, скажем, деятельность Тихановской отрознивается, чем она лучше от деятельности Лукашенко внутри краин, где он имеет все ресурсы, репрессивный аппарат, администрацию, фактически всех давит и всех не тримаюсь у атмосферы террора. Давайте тогда, когда мы будем поравновывать ситуацию, в которой мы опынулись, так, сегодня, сходить с того, який ресурс мела Тихановская у 2020 году, той узровень познавальности, узровень поддержки, доверу, скажем, ухваленне яе, фактично, яна для шмат яких белорусов стала символом чагось-то нового. И где увесь гэты ресурс, увесь гэты багаж, ён падзеўся, что з ім сталось. И возьмите Зенона Станіславіча. В 20-м годзе ягоны ресурс, гэта быў фактично ягоны аўтарытэт, ягоны потенциал гістарычны, ягоны вось такі інтэлектуальны, ідэалагічны потенциал, дарэчы, той потенциал, яким офіс не хотел карыстацца зусім. Я маю на увазе ідэалогію адраджэння, вось гэту нацыянальную свядомасць, а менавіта гэты капітал, які быў тады ў той момант у Зенона Станіславіча, ён фактычна быў часткай гэтага гэтай нацыянальнай ідэі. І давайце паглядзім, што сталася з капіталам, з якім выйшла на у палітычнае жыццё Светлана Ціхановская, што сталася з капіталам, дзе пазняка, маю на увазе 20-23 год. Фактычна яны ўраўняліся. Разумеется, про что я говорю? Ну, не то. Страты, одинная розница. У идейном плане, конечно, ну, перевага Позняка тут абсолютно не ставится под сумнів. То, что он просовывает идею национального отражения, как политическую идею, не просто культурную. Бо культурную, ну, скажем, падтрымка і развіццём ідэі нацыянальнай як часткі нашай культуры і асновы нашай культуры займаемся мы, па сутнасці, усе там. Мінацыянальныя, некія асобныя групы людзей, асобныя людзі, якія там распавядаюць пра нацыянальную гісторыю, пра нацыянальную мову, гэта тое, што мы называем фарміраванне культуры нацыянальнай. Але менавіта як палітычны капітал, вось гэтая ідэя, яна развивается, формируется и распавсюдывается как раз таки Пазняком, скажем так, рухом вольной Беларуси. И это, ну, и это монополию идею... на это так само накладывать, может быть, а не, несправедливо. Но... Тут справа у шчырости, справа не у конъюнктуры. Эта идея поступово начала выкарыстовываться офисом, выключно с причиной того, что створилась конъюнктура. После 22-го года. До 22-го года национальная идея была там на 10-м месяце у этих стратегий, программах, которые я читал офиса и інших новых структур, она абсолютно не ставилась как приоритет. А зараз, конечно, без национальной идеи офис бы не вышел. Ну, как выжить, вот они начали конъюнктурно это выкористовывать. Максима, это не кепско, это не благо, что и Тихановская начала размовлять по-белорусски, что шмат кто из ее отношения начал все ж таки больш сілаў прыкладаць да таго, каб развіваць уласную нацыянальную свядомасць. Але вернемся да дэвальвацыі капіталу. Той палітычны капітал і той давер, якая мела Тихановская пасля 20-го году, ён фактычна равен таму ж самому капіталу Пазняка, ця той не ўдзельнічаў у выбару. Адзіная розніца ў тым, што яе пакуль яшчэ прымаюць недзе там на міжнародным на міжнародных пляцоўках, нехта там сустракаецца, але з большай разведлівасцю, а не з нейкай палітычнай неабходнасцю. То бок, гэта ўжо сур'ёзны паказчык таго, з чым мы сёння сутыкнуліся. А далей гэты працэс, ну і так ўжо настолькі дынамічны, я маю на ўвазе распада гэтага давера, падтрымкі, павелічэння крытыкі, ён будзе яшчэ больш пашырацца, бо няма нічога больш небезпечнага,
Україна розчарування тих людей, які поклали на цей алтар, повірили у діяльність Тихановську, потім розчарування настільки, ось то, про що писала спадарення, глядачка, яка написала коментар, ось менавіта гэта паказчык вось той унутранай фрустрацыі. І потым гэтыя людзі ўжо ні за якімі пераменамі, ні за якімі лідарамі не пойдуць, бо іх падманулі іх веру. І адказнасці ўсцяж за непрадуманае выказванне, за пафасныя абяцанні таго, што мы хутка пераможам, ніхто не ўзяў на сябе, ніхто не прамовіў да людзей менавіта ў такім накірунку, каб патлумачыць, што ж сталася. Павел, там вось, калі вы гэта абвінавачваеце пафасна, мне складана ўявіць сабе лідара якой-небудзь палітычнай сілы, каторы бы казаў, мы, канешне, не хутка пераможам, канешне, ўсё будзе дрэнна і так далей. Але трэба працаваць. Вы не старайцеся ні грама, сядзіце. Не, вы можаце старацца, але можа не пры вашым жыцці. Не, тут не ў гэтым пытанні, што вы там сядзіце і нічога не рабіце. Яны так людзі сядзяць, нічога больш не робяць. Тыя, што хочуць рабіць, яны робяць. Бо ў такіх умовах, ва умовах тэрора, заклікаць да таго, каб хтосьці нешта рабіў, гэта самагубства, хаця такія заклікі былі. Але знову не падрыхтавана. І вяртаюся да і ультыматума, які быў выстаўлены ў кастрычніку 2020 году, і прагаласаванне ў 2021. Праблема не людзях і ў магчымасці іх дзейнасці, а праблема ў тым, што былі нейкія непрадуманыя дэкларацыі, якія яшчэ да большых заклік да непрадуманых дзеянняў, якія яшчэ больш прывялі да ўнутранай фрустрацыі і да распаду вось гэтай кансалідаванай пазіцыі. І за гэта ніхто не панёс адказнасці нават. Не патлумачыў людзям, навошта гэта было, навошта быў гэты ультыматум, ці навошта гэта галасаванне ў 21 годзе было патрэбна, і каму яно было патрэбна. Вось такую ўвагу да сябе прыцягнулі, а вынік ноль, нават мінус ноль. Можна, калі ўжо так, паказаць абсурднасць вынікаў гэтай дзейнасці. Вось пра што я кажу. То бок уласнымі дзеяннямі, нейкімі непрадуманымі, не безадказнымі, вось гэтай атачэнне Ціхановскай, бо гэта не яна ініцыявала. Нават няма што казаць да яе нейкіх прэтэнзій нейкія да яе выставляць. Яна гэтага не разумела, яна гэтага не ведала, яна не ведала, як патрэбна нешта рабіць і нешта рабіць. Гэта вось такое атачэнне, якое па сутнасці прывяла да глыбокага крызісу. Мы ўсё гэта чулі ўжо не адзін раз, але мне падаецца, гэта такая вельмі зручная пазіцыя, вось крытыкаваць офіс, крытыкаваць кабінет, пры тым, што, калі пытаеш, а што іншы бок апазіцыі, чым ён можа пахваліцца, рэсурсаў не маем. Я скажу так, пры у той сітуацыі, якая склалася, і вы ўзгадалі пра рэсурсы, пры абмежаваных рэсурсах, ўсё ж такі і Зінон Станіславіч, і Вольная Беларусь намагаецца максімальна зрабіць для таго, каб ўсё ж такі нацыянальная ідэя, нацыянальная канцэпцыя і нацыянальнае адраджэнне яно было ядром беларускага палітычнага рушэння і беларускіх дэмакратычных сіл, акрамя таго, што нейкія зборы ідуць і купляюцца дроны, машыны, аўтобусы для каліноўцаў, развіваюцца нейкія культурніцкія ініцыятывы. Гэта, канешне, паўплываць ўнутры на сітуацыю на сённяшні момант у Беларусі, канешне ж, ніхто не мог. Асноўнае застаецца ў гэтых умовах фарміраванне такіх структур і падтрымку такіх структур, развіццё такіх структур, якія ў крытычны момант, які сфарміруюцца ў Беларусі, маглі б выкарыстаць гэты момант для фарміравання дэмакратычнага ўраду. На сённяшні момант такіх структур няма. Ёсць асобныя групы, у якіх пасобку недастаткова рэсурсаў, нават калі разваліцца рэжым Пуціна ці разваліцца рэжым Лукашэнка, каб прыйсці да ўлады і кіраваць. Ну, няма. Вось вы можаце назваць міністра абароны? Вось умоўна, завтра Лукашэнка не будзе Пуціна,
система развалится, улада будет лежать на руках. То есть кто будет министром обороны, кто будет министром внутренних справ, кто будет отказывать за безпеку. Ну, откуда я ведаю? Это не моя справа. Моя справа... И я не ведаю. Ну, так вы повинны задавать питание это. Вы, как журналист, мне подается, повинны... Не откажуть Сахашек міністром Кабанчук Купрейчик Матвій. У нас прозвище Ковалевський буде міністром заміжних справ. Ну, так, але гэта так, это у паветра ў кіт. Ну, да, тым не менш, гэта павінна быць, і гэтыя фігуры павінны падтрымлівацца безапеляцыйна шмат. Калі мы кажам пра часовы ўрад, а гэта ж не проста выступаць па тэлебачанні, гэта кіраваць цэлымі міністэрствамі. Ці там хто будзе адказваць за в області ці гарады, хто будзе адказваць за гаспадарку, чалы будзе адказваць за эканоміку, так, ці за фінансы. Ну, добра, слухайте, насамрэч размова вельмі важная, але вельмі і цяжкая адначасова, таму што... Канечне, цяжкая, бо живем у такі цяжкі стан крызісу і внутрі апазіцыі, стан... ситуация вельми тяжкая в самой Беларуси, а она будет еще больше критична. И ну, а решите, не подоба... ситуация про год изменится, про два года изменится, где мы будем находиться. Глядачам это все не потребно. Им потребно сказать, что завтра мы переможем. Не переможем мы завтра. Коли никто не может сказать правду, людям я скажу, не переможем мы завтра, не переможем мы про год. И про два года не переможем. А калі будзе такі падыход, які ёсць сёння, ну, розных апазіцыйных структур, то мы можам увогуле забыцца пра тое, што Беларусь адродзіцца як незалежная краіна. Ну, бачыце, не ўсе падзяляюць такі песімістычны настрой, але мы паслухалі. Цікава, вось мы яшчэ пытанку запусцілі. Можа быць, вам будзе гэта цікава. Ці згодны вы з тэзісамі Вусава у цього інтэрв'ю? Так. І вось такія варыянты былі да, хутчэй да, чым не, хутчэй не, і адразу не, такі радыкальны варыянт. Ну так вось, па 18% набралі так і хутчэй так. То бок 36% з вамі згодны, нашых гледачоў. 25% адразу не, радыкальна. І 39% хутчэй не, чым да. Не, ну гэта такая, мне падаецца, это нармальная статыстыка. Ну, вы ж ведаеце, што нас называюць каналам Ціхановскай і так далі. Вы самі такое пра нас там дзе-нідзе? Такога я ніколі не казаў. Вогуле не пра водныя СМІ, я... Ну, про добра, СМІ, да, добра, это уже жартуем мы. Не треба мне приписывать, не люблю так. Не, ну я жартую, нехай усе чуюць это. Я так чакаў, што адразу не, з Вусавым не згодны будуць, можа быць, там 50%. Не, 24%. Ну, скажем, праз, думаю, што год таму, асабліва я памятаю некія такія свае выказвання, даволі крытычныя, песімістычныя ў 2020-2021 годзе, ну... і запрашалі тады на Белсад, гэта ўжо з уласнага досведу. Калі фактычна я папярэджваў пра сур'ёзныя наступствы непрадуманых дзеянняў, ну тое, што вось я сёння кажу, казаў яшчэ ў 20-м годзе, толькі, канешне, больш глыбокім аналізам. Тут мы з вамі размаўляем пра розныя рэчы, а тады пра аналіз сітуацыі, пра аналіз дзеянняў Лукашэнка, пра тое, што будзе з апазіцыяй. Фактично, я думаю, 80% были готовы закидать мне помидорами. И так в комментариях это и писалось. Там, по сути, не хотели слухать, как прибрали с всех каналов, что я не разумею ситуацию в Беларуси, и что мы уже перемогли, и так далее. Про год, я думаю, что разница у оценки тех моих и моих прогнозов, и моих выказываний будет еще больше... скажем, людей будет с такими моими выказываниями погоджаться, хотя я не хочу сказать, что мне от этого до. Мои прогнозы реализовываются, але питание у тым, что до серьезных грунтовных оценков ситуации те люди, которые якобы принимают решение у оппозиционных структур, просто игноруют и не хочет прислуховываться. И это одна из причин, почему мы у таким серьезным кризисе, бо эйфория
адсутнасць цвярозага разумення, і знову вернуся да пытання адказнасці, яна зрабіла сваю негатыўную справу. Мы на вайне, так, і на вайне трэба, па-першае, галоўная памылка гэта недаацэньваць праціўніка. Другое гэта неадэкватная ўвогуле ацэнка сітуацыі, ацэнка саюзнікаў. Ну і трэцяе, адсутнасць якраз такі такой фундаментальнай дактрыны стратэгіі ўласнага развіцця і развіцця апазіцыйнай прасторы. Вось гэтых тры рэчы, тры асноўныя памылкі, якія дамінавалі ў новай апазіцыі. Вось гэта і апошняе, мне падаецца, інфантылізм. Вось гэты non-government organization інфантылізм, гэтых ініцыятываў, стартапаў, псіхалогія стартапаў, у апазіцыйнай новай хвалі яна дамінавала. Менавіта стартап. О, добрая ідэя, давайце зробім стартапчык. А праваліцца не важна. Вось людзі заінвеставалі, ну, ведаеце механізм стартапа, вось заінвеставалі грошы, маю разумеючы рызыку, а з людскім даверам, масавым даверам такія гульні не гуляюць. А вось гэтая псіхалогія стартапаў фактычна прывяла да катастрафічных наступстваў для нашага грамадства і для апазіцыі. Все, Павел, не магу болей пра гэта размаўляць, таму што цяжка вельмі. І я лічу, што мы яшчэ пра гэта пагутарым. Але вось давайте закладзем такую цаглінку. Спішам на тое, што мы не бачыліся ўжо даўно з вамі. І таму трэба было неяк вось пра гэта размаўляць. Ведаеце, я думаю, што можна зрабіць. Вось я тут падумаў, каб ўсё ж такі аптымістычна скончыць нашу размову. Вертаючыся да таго, з чаго мы пачыналі, да слова Пракоп'ева. Я думаю, што ёсць невялічкі, але ўсё ж такі шанец нейкай камунікацыі і перафарматавання вогуле сітуацыі. Гэта калі б непасрэдна сама Светлана Ціхановская запрапанавала сустрэчу з Зеноном Станіславічам у чатыры вока, то бок у дваіх, каб яны паразмаўлялі. Я разумею. Без нейкага там атачэння, менавіта не па тэлефоне, а паразмаўлялі, умоўна кажучы, у зачыненая размова без тэт-а-тэт. Так, тэт-а-тэт. Я не ўпэўнены ў тым, што гэта можа на 100% нешта змяніць, але калі мы кажам пра пессімізм, калі мы кажам пра нейкія магчымасці выхаду з крызісу ці паразуменне нейкага, вось адзінае, мне падаецца, што можна было б у сённяшніх умовах зрабіць. Хопіць духу і жаданні ў Светланы Ціхановскай, скажам так, пагадзіцца на такую сустрэчу, думаю, што трэба спытацца ў Ціхановскай. Мы спытаемся. Мы перададзім прапанову. Канешне, астатнія пытанні ў загаловак вынеслі, но не можам не спрасіць. Разумеем, што ўжо ўсе тут стаміліся. Але вось Качанова пракаментавала сітуацыю ООН, назвала бруднай хлуснёй абвінавачванне ў саўдзелі Беларусі ў вайне супраць Украіны. А чаго яна раптам пра гэта загаварыла? Вось што, яны ім усё ж такі, давайце мы пераключым нашу ўвагу ўсё ж такі на ўлады, которая зараз у Беларусі. Што за апраўданне? Чаму зараз? Чаму вось раптам, як ты кажаш, загаварыла яна пра гэта? Я думаю, можа, ўсё ж такі падгарае там, а? Канешне, зразумела для саміх, скажам, узурпатараў улады, што Расія вайну не выйграе, што раней ці пазней Расію чакае катастрофа. Вось у гэтым я аптыміст, што ўсё ж такі вайна скончыцца даволі моцнымі працэсамі тэктанічнымі ў самой Расіі, гэта паўплывае на Беларусь і на беларускія эліты, бо без падтрымкі Расіі, канешне ж, рэжым Лукашэнка не пратрывае. Ну і уявіце сабе, што працэсы стварэння міжнароднага трыбуналу, і тут гаворка ж не вядзецца пра саўдзел Беларусі, гаворка вядзецца пра, перш за ўсё, пра саўдзел Лукашэнка і ягонага атачэння, яны фактычна становяцца міжнароднымі злачынцамі. І пераслед гэтых міжнародных злачынцаў, тым ліку і, кажам, бліжэйшага атачэння Лукашэнка, ён будзе неабмежаваны. Пасля перамены гэтых людзей чакае марны лёс. І, канешне, яны намагаюцца нейкім чынам
апраўдаць сябе. Вось памятаеце, Лукашенко казаў пра тое, што ён нічога не ведаў пра тое, што Пуцін збіраецца напасць тэрыторыі Беларусі на Украіну. Так, нічога не ведаў, мне Пуцін не праінфармаваў. Ну, гэта пытанне, які ты умоўна прэзідэнт, калі ты па-першае не ведаеш, па што тут прыбыла 30 тысяч чалавек узброеных да зубоў. Ракеты, сістэмнае баявое ўзбраенне аж з далёкага ўсходу, ідзе твая выведка, калі яна абсалютна не ведала, што робіць на тваёй тэрыторыі 30 тысяч чалавек чужой арміі. Ну, гэта вось такія спробы паказаць, ну я ж не ведаў, ну разумееце, я ж такі добры, я не хацеў гэтай вайны, я безумоўна Пуціна пераканаў. Не, ну гэта спроба, вось працуюць такія механізмы психологічнае самазахаванне. Ну і другі момант, гэта спроба пераканаць саміх беларусаў, што не, мы тут да вайны ніякага дачынення не маем, мы супраць вайны, а насамрэч што беларусы разумеюць, што тыя, скажам, ну, большая магчыма нават часта, што тыя, хто імі кіруюць, гэта злачынцы, і што яны ўцягнулі Беларусь у вайну. А разумееце, у такой сітуацыі вагання палітычнага, калі сістэма будзе развальвацца і калі ГУБОПік, УБАЗік там ці МВД будуць самі шукаць магчымасць ратавання, то вельмі лёгка трапіць на вілы. Вельмі лёгка, я думаю, што тое, з чым Беларусь сутыкнулася ў 20-м годзе, калі падпальвалі там і машыны сілавікоў, і там і хаты. Гэта будуць кветачкі у параўнанні з тым, таксама псіхалагічна трэба ўлічваць, што вось ненавісць і жаданне нават такой проста вулічнай справядлівасці, яно будзе расці. І тут яны ўжо інстынктыўна думаюць пра тое, у якой яны сітуацыі апынуцца, калі Расія прайграе. І вось намагаюцца, магчыма, часткова выгандліваць для сябе нейкія добрыя ўмовы. Ну, не здарма Андрэйчынка таксама весь час намагаецца нейкім чынам змягчыць сітуацыю, як і іншыя прапагандысты і міністэрства замежных справаў таксама намагаецца стварыць такі наіўны вобраз улады ў Беларусі, якая не ведала насамрэч, якія злачынствы робіць Расія ва ўкраіне. Сітуацыя для іх вельмі драматычна можа. Ну, зразумела, так. Не дзіўна. Ну, вось пагадзіліся ў гэтай кропцы. Добра, патрэбна ўжо... Будзем вас адпускаць, дзякую. Так, да наступнага разу, таму што нехай гледачы там і адвальваюцца, і пішуць, што ой-ой-ой, цяжка слухаць. Так, цяжка. Так не цікава, так ніхто не пагладзіў па галоўкі, але гэта таксама патрэбна. Давайце вучыцца хадзіць. Тая размовы, яны вельмі важныя для нас. Дзякуй вялікі, спадар Павел. Дзякуй.